17 чэрвеня, у дзень нараджэння беларускага палітыка і блога-чыноўніка Анатоля Котава, беларускі расследавальніцкі цэнтр разам з партнёрамі апублікаваў дэталі ягонага знікнення. Паводле высноваў расследавальніка, узнікнення палітыка летам 2025 года было вынікам дэталёва спланаванай аперацыі. Ключавыя падзеі, як сцвярджаецца ў расследаванні, разгортваліся ў жніўні 2025 года. 21 жніўня Котаў прыляцеў з Варшавы праз Стамбул у турэцкі Трабзон. Там ён падняўся на борт яхты «Шэлс», дзе ўжо былі іншыя ўдзельнікі паездкі. На наступны дзень судна апынулася ля ўзбярэжжа Сухумі. Да яхты падышоў расійскі карабель берагавой аховы. Са спасылку на свае крыніцы журналісты сцвярджаюць, што на борт падняліся супрацоўнікі памежнай службы ФСБ, якія вывелі Котава з каюты і забралі яго на свой карабель. Капітану яхты загадалі выкрасліць беларуса са спісу пасажыраў. Журналісты амаль год аднаўлялі маршруты, сувязі і перамовы ўдзельнікаў паездкі. У расследаванні фігуруюць 4 асобы, якія дапамагалі арганізаваць перамяшчэнне. Беларус Юрый Пузікаў, расейцы Юрый Галаванаў і Пётр Грыб, а таксама грамадзянка Іорданіі Кахіра Эйналава. Усе яны былі на борце або ўдзельнічалі ў арганізацыі рэйсу яхты. Асобны пласт расследавання — магчымыя сувязі ўдзельнікаў з асяроддзем беларускіх спецслужбаў і структурамі, звязанымі з вытворчасцю беспілотнікаў і вайсковым сектарам. БРЦ адзначае, што шэраг фігурантаў раней працаваў у сілавых або наближенных до их структурах. Мы вообще сидели в санкции, кайфовали. Они там разговаривали, все, там что-то делали, и все, и мы поехали. Афіцыйныя органы России и Беларуси сцвярджаюць, што Анатоль Котаў, завочна асуджаны на 12 гадоў калоніі, у іх не знаходзіцца. Польская прокуратура адмовілася заводзіць крымінальную справу. Дзе цяпер палітык і ці жывы ён, дагэтуль невядома. На фоне гэтай гісторыі прыгадаем яшчэ адзін кейс — знікнення былой спікеркі Каардынацыйнай рады Анжэлікі Мельнікавай. Паводле расследавання «Зеркала», пасля знікнення ў Польшы яна магла апынуцца ў Беларусі, а кіберпартызаны высветлілі, што на імя Мельнікавай у Менску аформленыя элітныя кватэры. Больш за тое, адна з іх была набытая праз складаную схему з падстаўнымі асобамі. Пашпарты, якія фігуравалі ў дамовах, належаць Алексею Лабееву, агенту беларускай контрвыведкі, з якім Мельнікаву раней звязвалі блізкія стасункі. Абставіны гэтай гісторыі таксама застаюцца нявысветленымі. Ну што, і на сувязі з намі Алексей Лявончык, сузаснавальнік фондаў Buy Help і Buy Soul. Добры дзень, Алексею. Добрай раніцы. Алексей, ну вось гэтае гучнае знікненне Анжэлікі Мельнікавай і Анатоля Котава. Ці ёсць у цябе вось такое тлумачэнне, чаму ўвогуле яны здарыліся? Гэта звычайная справа, все-таки дыктатура, там ваююць супраць дэмакратычных сілаў, альбо не? На твою думку, ёсць ужо вось такое у цябе ўражанне нейкае? Таму я адразу пачну з канца. Чаму яны агулам здарыліся і ці ваюе? Да, яна ваюе, мы ўжо бачым некалькі гадоў, што Лукашенко, зборна там КГБ нашы астатнія, узяліся за дыяспору. То бок Котаў Мельнікава гэта толькі частка, пераслед удзельнікаў акцый, з акцыі накіраванай на спадара Латушку, прыгадаць толькі спробу ягонага ачарнення летам таксама 25-го года і гэтак далей. То бок гэта проста ідзе вайна, унутры ўсё зачышчана, і таварышы ўзяліся за тых, хто звонку, бо яны адчуваюць небяспеку. Гэта першае. Ну, то бок гэта не выняткі. Я б чакаў чагосьці яшчэ. Это просто сцяглы працэс, які доўжыцца ўжо некалькі гадоў, што яны ўзяліся за дэмакратычныя сілы. Рознымі спосабамі. Спробаю ачарніць, спробаю, я не ведаю, арыштаваць маёмасць завочна, і вот гэта вот все зараз. Вяртаючыся да Котава, я праглядзеў расследаванне. Мяне просто, в прынцыпе, застаецца неадказаным адно пытанне толькі. Там няма матыву. Навошта гэта рабілася і гэтак далей. Я абсалютна быў упэўнены, што Котаў, заўсёды быў упэўнены, што Котаў прыляцеў у Турэччыну сам, яго ніхто туды не валок. Я быў упэўнены, што ён зайшоў на яхту сам. Бо хутчэй за ўсё, мы ведаем, што ён ведаў гэтых людзей, і больш за тое, мала таго, што ведаў, гэтыя людзі яму нешта прапанавалі. А паколькі Анатоль быў дастаткова, я спадзяюся, ёсць дастаткова амбітным чалавекам,
то я думаю, яго цалкам сабе маглі распрацоўваць, гэта моя асабістая тэорыя, намякаючы яму, што ён стане нейкай істотнай фігурай у нейкім істотным працэсе паміж, не ведаю, менскім апазіцыяй ці штосьці такое. Ён быў амбітным, ён хацеў граць сваю ролю, і яго на гэта вельмі лёгка можна было пачапіць. Таму я думаю, што яму влівалі ў вушы, што ён мусіць адыграць нейкую істотную ролю значна большую, чым цяпер. Дарэчы, памятаеце, у расследаванні была фраза, што ён казаў некалькі разоў сваім сябрам перад тым, як знік, што можа мы хутка вернемся дадому. Ён лічыў, што ён удзельнічаў чымсьці сур'ёзным. Я думаю, што гэта так. І далей мы ведаем, і мне няма падставаў лічыць, што БРЦ зрабіў неякасную працу, я ведаю іх працы, ну, апроч там адной з Байсолам, але гэта не прадмет гэтай размовы. І навошта менавіта Котава было выкрадаць, я не скажу, то бок я не ведаю. Я думаю, што это просто мог быць падарунак Лукашенку з боку, не ведаю, КГБ ці штосьці такое. Матывацыю я не ведаю, але таму я і кажу, няма матыву. Але ён гэта зрабіў добраахвотна. Таму вот у меня зараз, скарыстаючыся эфірам, скажу, калі ласка, не сядайце да яхты да незнаёмых людзей. Гэта херова скончваецца. Дарэчы, я дадам пра Котава яшчэ такі момант, што не абавязкова ён лічыў, што ён кудысьці паплыве, каб сесці на яхту, напрыклад, да людзей, у якіх няма, якія не хочуць сходзіць на бераг, там то ўсё адно трэба прайсці ў марскім порце, трэба прайсці памежны кантроль. То бок тэарэтычна мог лічыць, я зайду на яхту пагаварыць, і потым выйду з гэтай яхты. Я сумнеюся, што так было. Я думаў, што ён ведаў, што яны кудысьці там паплывуць, і ў працэсе будуць нешта абмяркоўваць, ён будзе з кімсьці там сустракацца, то бок яго заманілі на ягонае эго, я думаю. Ось. Да, і вяртаючыся да мяне, ну, але тут, прынамсі, у нас ёсць, так сказаць, ланцужок, якому я не маю падставаў не давяраць, то бок, да, што Котаў сам прилетел, сам сеў на яхту, і яго скралі у водах каля Абхазіі, непрызнанай. З Мельнікавай, у прынцыпе, апроч, вот тут нейкія сторыі, тут нейкі скріншот, тут яе бачылі, а яшчэ кватэры аформленыя. У меня есть, я не готовы давяраць гэтаму, нават калі гэта навалена вот так вот масава, што раптам яна, вот колькі я там некалькі год яе не было відаць, а тут раптам яе хтосьці заўважыў, хтосьці выклаў сторыі, тут яшчэ кватэры з'явіліся. Таму што, ну, камон, сторыі мы все цудоўна ведаем, што можа рабіць АІ. Ось. Мы ўсе цудоўна ведаем, што ў Беларусі можна падрабіць дакументы абсалютна любого чалавека. У меня яшчэ асноўнае пытанне другое. А навошта на Мельнікаву афармляць праз падстаўных людзей кватэру? Вот шчыра так сур'ёзна. Калі яна ўжо ў Беларусі, калі яна агент, так аформіце на яе. Ну, ніхто ў Беларусі асабліва не цураецца таго, каб на сябе гэта афармляць. Понимаете? Мне таксама вось гэта выклікае пытанне, матыў вось гэтага афармлення праз падстаўных асобаў. І вяртаючыся да типа доказаў, што яна ў Беларусі, яны ўсе кшталту вось тут на сторі бачу, там у горадзе бачу, а і бацька пацвердзіў. Знову такі, Пратасевіч, калі Лукашенко сказаў, што Пратасевіч разведчык, Пратасевіч гэта таксама пацвердзіў. Ведаеце, пацвердзіць у Беларусі можна абсалютна што заўгодна. Таму, зводзячы гэты даўгі маналог да высновы, а я, шчыра кажучы, не веру, што яна, дзе яна знаходзіцца. Я думаю, што яна ў Беларусі, але я не ўпэўнены, што вось гэта вот так кучненька поток кшталту доказаў, якія пайшлі перад выбарамі ў Коардынацыйную раду, што яны з'яўляюцца доказамі. Вот, але чаму, што ідзе, тут у меня абсалютна няма пытанняў. Я лічу, што вось гэта канкрэтна яе з'яўленне праз год, гэта спроба нейкім чынам паўплываць на выбары ў Коардынацыйную раду, ну, знову такі. Адзінае, што мяне пераканае, гэта відэо з Мельнікавай, што яна жывая, понимаете? Таму што зрабіць здымкі, господі, ну нават відэо зараз аішачкай можна зрабіць так, што ты ледзь адрозніш гэта ўсё, але прынамсі з відэо можна папрацаваць і зразумець, ці яно падробленае ці не. Астатычныя здымкі, тут сторі, тут нейкія дакументы. У Беларусі можна любыя дакументы падрабіць, а гэтыя сторі я таксама магу на кампе намаляваць так, што Мельнікава будзе касманаўтам. Алексей, ну, як бы там ни было, мы маем такую ситуацию, что и у справе Котова, и у справе Мельниковой разбираются активисты, демократичные политики и журналисты. Вот. А что наконт правоохоўных органов и международных структураў таксама? Ці можна неяк ацэньваць іх працу? Альбо, ну, як? Что тут сказать? Ці яны робяць дастаткова, альбо і не мусяць нічого рабіць, а это вот справа беларускай грамадскасці?
Адносна Мельнікавай польскія службы павінны рабіць. Яна польская грамадзянка, якая знікла, і гэта ўваходзіць у іх просты абавязак, зноў такі, нават і калі яна знікла не на тэрыторыі Польшчы, калі з ёй нешта здарылася у іншых краінах, тут ёсць просты ланцуг. І калі польскія службы нічога не робяць, а ў мяне такое адчуванне, што яны нічога ў гэтым сэнсе не робяць, то гэта вельмі кепска. Адносна Котава тут больш нюансная сітуацыя. Ён не польскі грамадзянін, ён знік не на тэрыторыі Польшчы. І больш за тое, зараз са з'яўленнем расследавання БРЦ мы ведаем, што ён добраахвотна зайшоў на борт вось гэтай яхты. Вось гэтыя здымачкі, якія там паказваюцца ў расследаванні, ведаеце, пры прылёце і вылеце з Турцыі звычайна яны робяць фотку чалавека, я так разумею, не для мэтаў распазнавання твараў, а проста гэта існавала ў іх ужо гадоў 20 такая практыка, да? На іх Котаў не выглядае там нейкім, што яго там прымушаюць ці штосьці такое. Не, вось я думаю, што он гэта добраахвотна зрабіў. Дык вось, зараз, калі мы ведаем, што Котаў вылецеў, сеў добраахвотна на яхту, польскія спецслужбы яшчэ больш могуць абтрэсці рукі і сказаць, гэта не наша справа, ён ведаў, што ён робіць. Але тэарэтычна гэта злачынства, якое пачалося на тэрыторыі Польшчы. Нават не з польскім грамадзянінам. То бок тэарэтычна польскія спецслужбы маглі б гэтым заняцца. Але яны гэтым не займуцца, таму што для іх гэта беларус, які знік зараз у водах Чорнага моря, да? Таму тут я не магу ацэньваць іх працу, а вось адносна Котава... Ну, добра. А калі зайсці з іншага боку? А калі зайсці з іншага боку, ці дастаткова салідарнасці і ўвагі да вось гэтых дзвюх справаў з боку беларускай дыаспары і міжнароднай супольнасці? Это вельмі добрае пытанне. Я ўвогуле не лічу, як гэта сказаць, давайте скажем так, я лічу, што справамі Котава і Мельнікавай дыяспора ўжо павінна была б займацца больш інтэнсіўна толькі таму, што першае зразумець, што адбылося, а па-другое, каб з імі гэтага не адбылося. Таму што тое, што адбылося з Мельнікавым і з Котавым, Мельнікавай і з Котавым, напрыклад, у Мельнікавай адбылося тое, што і з Котавым, дапускаем, не ўпэўнена, але дапускаем. Гэта азначае, што гэта можа адбыцца з любым абсалютным чалавекам. Зараз гэта знікненне вось такім вось заманухай на эго, у выпадку Котава, я ўпэўнены. Наступным разам нас просто будуць забіваць. Разумееце? Ніхто ж не сказаў, што гэтага нельга рабіць. Савецкі Саюз цалкам сабе развлекался такімі справамі. Таму я лічу, што з боку дыяспоры увагі недастатковай. То бок гэта тэма праз пораз усплывае, класна, што БРЦ ёй заняўся, але ўсім астатнім трохі да паралелі, і вот тут я не зусім разумею, тому што гэта ў першую чаргу, адказаўшы на гэтае пытанне, ты зможаш адказаць на пытанне сваёй уласнай бяспекі. Што рабіць, таму што за дыяспору вельмі плотна узяліся ўжо гады 2. Ну і гэтае пытанне... Потым яшчэ інш. Ну і гэтае пытанне да ўсіх нас, хто вымушана знаходіцца за мяжой. І дзякую усім, хто займаецца гэтай справай замест сварак, абвінавачванняў і так далей. Алексею, дзякую вялікі і за працу, і таксама за тое, што прыйшоў да нас на раніцу. З намі быў Алексей Лявончык, сузаснавальнік фондаў BuyHelp і BuySol. Дзякуй, Алексей.